Сказки на слушна. Самы лепшы грыб. Казка. Частка першая. Аўтар Алена Масла. З-пад зямлі, дзе жыла мамка-грыбніца, крамяны баравічок працерапіў сабе дарогу наверх, у хвойнік уначы. Прыўзняў крэпкай шапачкай мох і незадаволена хмыкнуў. І тут цёмна. А дзе абяцанае сонейка? Дзе белы свет? Дзе той грыбнік, которага я павінен ашчаслівіць? Ну, і моладзь пайшла. Забурчэў у цемнаце нехта нябачны. Ледзь галаву ад зямлі ўзняў, а падавай яму усё і адразу. Раніцы дачакайся, усё мець мусіш. Баравічку зусім не спадабалася заўвага, і ён сярдзіта тупнуў тоўстай ножкай. Я цар грыбоў, ганарыста абвясціў ён. А ты хто такі, каб вучыць мяне? Я спархнелы пень, пане. У голасе нябачнага пачулася ўсмешка. Я такі стары, што мяне можна зваць дзядулем. Будзем знаёмыя. І пень асалютаваў цару грыбоў россыпам светлякоў, выпушчаных у цемру з усіх шчылінак і трэшчынак, на якія быў багаты. Зеленаватае зянне асвяціла наўколлі, і баравічок разгледзеў стромкія сосны, зараснікі папараці, купіны верасу. Гэта ўсё маё царства! Захоплена войкнуў ён. І тваё, сынок, таксама. Пахадзіўся спархнелы пень. Што значыць таксама? Цар галоўны, яму ўсё належыць, і цару ніколі не кажуць ты. Абурыўся баравічок. Гэта цябе так мамка-грыбніца вучыла? Пацікавіўся пень. Сам ведаю. Чуў, як старэйшыя браты, на зямлю прабіваючыся, казалі. Бачыў іх, пацвердзіў спархнелы пень. І дзе яны? Зацікавіўся баравічок. Каго людзі ў кашах дадому панеслі, а нехта не знойдзены, і вырас, і перарос, і чэрві яго стачылі, і спархнеў тут стоячы, куды за мяне хутчэй. Грыбы недоўга жывуць. Баравічку некалі было засмучацца ад пачутага, і ён задзірыста выгукнуў. Затое баравікам грыбнікі кланяюцца. Праўда, ды не ўся. Запярэчыў спархнелы пень. Кланяюцца і лісічкам, і сыраежкам, і падасінавікам, і груздам, і нават не разабраўшыся паганкам. Пра гэта баравічок не задумваўся, і збіты з панталыку на некалькі імгненняў змоўк. Затое баравікі самыя смачныя, прыгожыя, карысныя, рэдкія і важныя грыбы на свеце. Знайшоўся ён і, падумаўшы, дадаў: самыя лепшыя. Ды ты, братка, ганарлівец? Засмяяўся спархнелы пень. І спрачацца з табой не выходзіць, бо баравік і праўда грыб добры, але і цалкам пагадзіцца не згодзін, бо з іншымі тваімі сваякамі грыбамі знаёмы, куды больш рэдкія за баравіка, а ў прыгажосці і важнасці не саступяць. Баравічок заклапочана пакруціў галавой па баках, і капялюшак яго крыху сунуўся на бок. Ну, і дзе ж яны? Мусіць, пень ты мне маніш? Нікога вакол не ўбачыўшы, дзёрзка зазначыў ён. А дазволі, даражэнькі, пацікавіцца. Мамка-грыбніца не вучыла цябе, што са старэйшымі так не размаўляюць, і што наогул не хораша быць грубіянам. Пацікавіўся пень, і ў голасе яго пачулася крыўда. Ад гэтай заўвагі баравічок крыху сумеўся. Мамка яму, у свет выпраўляючы, наказвала трымаць сябе годна, не саромець гонару роду. І баравічок, пачырванеўшы, прашаптаў ледзь чутна. Мама мяне вучыла да ўсіх з павагай ставіцца. Забыўся. Прабачце, калі ласка, дзядуля, я больш не буду. Ну, як не будзеш і перапрашаеш, тады гаворка другая. Хочаш пазнаёміцца са сваякамі, што на нашай палянцы жывуць?
Запытаўся, адразу адпусціўшыся, спархнелы пень. Палянка наша далёка ад ускрайку лесу. Рэдка які грыбнік сюды дабіраецца. Затое ж і грыбы тут растуць, якіх у іншых месцах не знайсці. Пройдзешся, глянеш, сам пасля скажаш, які грыб лепшы. І дзядуля пень гукнуў: «Гэй, светлякі, пасвяціце баравічку!» Баравічок, праўду сказаць, добра такі разгубіўся. Дзе гэта бачна, каб грыбы, тым больш царскага роду, з месца краналіся. Таму ён, як укапаны стаяў і няўцямна глядзеў на светлякоў, якія зляталіся да яго, трымаючы перад сабой маленькія ліхтарыкі. Ну, што застыў? Тупай сабе памаленьку. Царам карысна час ад часу па свеце пахадзіць, жыццё зблізку паглядзець. Падбадзёрыў баравічка дзядуля пень. Цікаўнасць перамагла. І баравічок, забыўшыся на пыхлівасць, выплытаў з імху ножку. Пад бегам пакіраваў ён туды, куды па ўказцы спархнелага пня паляцелі светлякі. Неспрактыкаваны ў хадзьбе, цар грыбоў разоў колькі паваліўся і нават набіў гузак на ілбе. Але хуценька ўсхопліваўся. Так, адужэўшы шлях у некалькі метраў, які здаўся баравічку даўжэзнай дарогай, ён апынуўся перад сапраўдным збудаваннем з грыбоў. З адной нагі расло нешта падобнае на вялікі блін са шматлікімі дзюрачкамі-акенцамі і мноствам грыбных шапачак, якімі спрэс гэты блін быў усеяны, нібы галава з кудзеркамі. «Што гэта?» — войкнуў баравічок, а здзіўленне прысеў і павітаўся. «Добрай ночы!» Відавочна, задаволены ўражаннем, якое мог зрабіць на баравічка, а таксама ветлівасцю госця, незвычайны грыб кінуў адразу усімі шапачкамі. «Добрая ноч, добрая, не паспрачаешся. Цёпла, сыра пасля ўчарашняга дождчыку. Так хораша расцецца. Кожнай шапачкай адчуваю радасць жыцця. Прабачце, а хто вы?» На ўсялякі выпадак баравічок заклапочана пакратаў свой капялюшык, правяраючы, ці не памножыўся і ён. «Маю гонар называцца Грыфала кучаравая, а для сяброў грыб-баран». «Чаму баран?» — уразіўся баравічок. «Увесь у кудзерках. Кажуць, аддалена напамінаю гэтую свойскую жывёлу. А чаму Грыфала?» — распытваў далей баравічок. «Графскага роду. Проста вымаўляем на загранічны манер праз «ы». Не графы, а грыфалы. Незвычайна атрымліваецца, а я, прызнацца, аматар экзотыкі. Ядомы, але людзям мала вядомы. Да таго ж надзвычай рэдкі. Калі хто мяне і знаходзіць, часцей проста дзівуецца, не бярэ». Грыб-баран уздыхнуў, і наваколле напоўнілася тонкім водарам. Баравічок удыхнуў пах. «А што так смачна пахне? Не хачу падацца хвальком, гэта ўсё я», — заўсміхаўся грыб. «Маю смак і моцны водар арэха». «Ха-ха-ха! Пан баран, суседзе, ты насамрэч хвалько!» — данеслася аднекуль збоку. «Хто ўжо мае моцны водар, дык гэта несумненна я!» Светлякі паляцелі на голас. Казка наслушна.